сябры, нас падтрымайце і ў смешак не губляйце. Добрый дзень! Все скажам, людзі, хай настрой вясёлым будзе. І ўсіх, хто ў зале і на сцэне, намагае вас натхненне. Слухайце, забыліся сказаць, хто мы ёсць і як назваць. Сітуацыю паправім, гледачам сябе прадставім. Гэта Віка любіць жартаваць, Александра танцаваць. А Валера наш такі спартсмен і красавчык, джентльмен. Хіба справа ўся ў гэтым? Мару стаць даўно паэтам, вершы добрыя складаць і са сцэны іх чытаць. Я таксама буду скотна дзігацець са сцэны гродна. Ну а потым, так скажу, я поеду за мяжу. Так, да, супер артыстка, знаменитой піяністкай. Ну а ты, кім хочаш стаць? Ой, я маю танцаваць, плаваць і ў пальцы закружыцца. Чо вправ? А мой сольца. Хопіць нос свой задзіраць, я вось што хачу сказаць. Хочаш быць ты знакамітым, стань спачатку працавітым. Мая павагу тады чалавек, калі плённа працуе свой век і справай сваёй праслаўляе краіну і духамі сэрцам любіць радзіму. Я, сябры, вам абяцаю прысвячаць свае вершы роднаму краю. Ну і я тады усім клянуся. Жадаем шчыра шчасця!